Найбольш упэўненай апынулася перамога над ганцавіцкім меліяратарам. Доўгі час сапернікі гулялі на роўных. Меркурый, як і чакалася, забраў мяч пад свой кантроль, а каманда з ганцавічаў небяспечна контратакавала. Толькі за кошт індывідуальнага майстэрства Владзіміра Пышкова брастаўчане змаглі адкрыць лік. Далей гульня для Меркурыя склалася лягчэй. У выніку яшчэ да перапынку гаспадары пляцоўкі аформілі сур'ёзны адрыў – 4-0. У другім тайме яны збавілі тэмп гульні, але галоў ад гэтага менш не стала. 7-1 – упэўненая перамога Меркурыя. Игроков предупреждал, что соперник очень быстрый, особенно края, у них хорошо бегущая команда, особенно в контратаку. Я посмотрел игру с Бобруйском, приняли решение не играть с ними в прессинг, а дать им возможность поиграть тактически. Мы знали, что тактически они немножко будут нам уступать, поэтому добились в первом тайме нужного результата, а уже потом играли по счету. Физически подготовлены, тренируемся. Тренер настраивал сразу в раздевалке. С первых минут нужно сражаться, потому что отступать некуда. Надо не упустить этот шанс повторить, закрепиться еще раз. Таксама былі перамогі над бабруйскім «Саюз-Энерго» 2-1 і сталічнай ваеннай акадэміяй 7-4. На дадзены момант мытнікі займаюць першае месца ў турнірнай табліцы, датэрмінова аформіўшы сабе выхад у чацвёрку мацнейшых. Турнір працягнецца восенню. Лепшыя каманды з улікам набраных ачкоў правядуць паміж сабой двухколавы турнір, па выніках якога вызначыцца чэмпіён і прызёры. Меркурый разлічвае толькі на перамогу. Олег Завадскі, Дзіяна Мішук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».